боль, пакуты, няшчасці. Але ён яшчэ таксама вельмі цікавы і вельмі унікальны. Калі ты ўжо ўпэўнены, ты разабраўся з гэтай ідэнтычнасцю, ты суадносна ўжо можаш накіроўваць сваю энергію самыя разнастайныя іншыя колы. А гэта значыць развіваць. Цяжкі складаны досвед, ён дае вельмі мудрасць. Вот, як бы калі ты перасэнсоўваеш гэтак далей, ты разумееш, наколькі гэта карысны досвед. Ты становишься мудрей и мацней. За 2 дня нация не делается. Это процесс пошука. Соблазняют тем, что они белорусы. И вот там рождается демократию. Честность – это не национальная идея. Працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Усім прывітанне, в эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна з вами Зміцер Лукашук, а я хацеў сказаць шукаць, прамаўляць і намацваць, но тут менавіта вот гэтае слово будзе правільна. Працягваем шукаць і прамаўляць нацыянальную ідэю, таму што моя сённяшняя госця, яна ўжо была, але некалькі гадоў таму госцяй, гераіняй праграмы «Ідэя X». Больш за тое, яе нацыянальная ідэя ёсць вось у гэтай трэцяй нашай кнізе «Беларуская нацыянальная ідэя ў выгнанні і на вайне». Вось яна. І вось яна, Надзея Нортан. Прывітанне, Надзея. Вітанкі, Зміцер. Можна казаць, там экспертка по беларускай дыаспары, кіраўніца суполкі беларускай у Сан-Франциско, там яшчэ нешта, але Надзею і так добра ведаюць па нашых эфірах і па гэтай праграме, таму вітанне яшчэ раз, Надзея. Ну што, я думаю, што ёсць падставы, ёсць нагода і ёсць прычыны паспрабаваць перафармуляваць, не перафармуляваць, но по-іншаму падысці да тэмы нацыянальнай ідэі, не? Я згодна цалкам, тым больш якраз прайшло фактычна 6 год, то бок мы з 2020 годзе размаўлялі, то бок якраз, ну, такія тэктанічныя, я б сказала, зрухі адбыліся, поэтому дзякуй вялікі за запрашэнне другі раз і дзякуй за то, што запрашаеш, даеш прамовіць. Ну, ты правильно кажаш, што зрухі адбыліся і не заўсёды адбыліся зрухі, можа быць, у лепшы бок, калі мы будзем глядзець вось з пункту гледжання нашай асноўнай тэмы беларускай там ідэнтычнасці, самаідэнтыфікацыі, свядомасці і гэтак далей, пошукаў нацыянальнай ідэі. Але я нездарма паказаў, нагадаў, вось тут у загаловак вынесеная нацыянальная ідэя, якую сфармулявала вот бачанне яе Надзея ў 2020 годзе. Возьми сваё, барані яго і распаўсюджвай. Яна так і адказала, калі я задаў пытанне, што пра тое, што ўсё ж таки нацыянальная ідэя нам патрэбна ці не, яна сказала, якая яна можа быць. Яна сказала: захоўваць, бараніць сваё і распаўсюджваць. Я не вынайду нічога новага і пагаджуся са шматлікімі удзельнікамі гэтай перадачы ў тым, што наша нацыянальная ідэя у нашых нацыянальных каштоўнасцях. Гэта гісторыя, культура і мова. Мова, якую не ўдалося знішчыць, нягледзячы ні на што. Чалавеку, якому часам не зусім зразумела, што такое беларуская мова, просто трэба хаця б крышку пачытаць гісторыю беларускай мовы і зразумець, што гэта мова існуе насуперак усяму. Вось гэта твае словы. Ведаеш, тут з імі не паспрачаешся ні цяпер, там ні ў 2020 годзе, ні яшчэ там праз 10, 20 ці 30 гадоў. Гэта так, але глядзі, у мяне была сустрэча, прэзентацыя з беларусамі у Партугаліі, у Лісабоне. І прыйшла беларуская дзяўчына, якая таксама з'ехала з Беларусі пасля падзеяў 2020 года. Яна жыве не ў Лісабоне, яна адмыслова прыехала на сустрэчу з нейкага гарадка невялікага там пад Лісабонам, не ведаю наколькі, здаецца, гадзіну ці паўтары трэба было ехаць на аўтобусе. Ну, для вас, амерыканцаў, гэта побач, там, за углом дзесьці там, але для нас, еўрапейцаў, і для партугальцаў это ўсё ж таки такая адлегласць добрая, калі трэба ехаць гадзіну. І яна кажа: я у гэтым сваім гарадку адзіная беларуска.
і нават з гэтага пункту гледжання мне по-беларуску там няма з кім гаварыць. І увогуле вось зараз я уже зразумела, 5 гадоў прайшло, я тут вось жыву у Португаліі, что мне трэба іншымі пытаннямі займацца, партугальскую мову вучыць, там легалізацыя, ну все тое, пра што мы тут праходзім. І я разумею, што бліжэйшыя гады, не будем там далей заглядывать, я ў Беларусь не вярнуся, і наколькі яна мне спатрэбіцца, гэта беларуская мова, і таму вот які мне для сябе, напытаецца у мяне, які мне для сябе аргумент зараз знайсці, каб гэтую мову а яна рускамоўная, але вельмі хацела бы, можа быць у іншых умовах і ў тых таксама, вот каб мне гэтую мову зараз вучыць, падтрымліваць, неяк распаўсюджваць, і гэта, ну, все тое, пра што ты тут вот кажаш. Вот што б ты адказала ёй? Адказаў бы так, што з практычнага пункту гледжання, што сёння свет змяняецца вельмі моцна. Хістае все кантыненты, краіны, народы, гэтак далей. І даволі складана, асабліва калі ты знаходзішся па-за межамі сваёй краіны, а суадносна па-за межамі, ну, то бок сваіх каранёў. То бок, потому што ўсё ж таки, калі чалавек ходзіць па зямлі, на якой ён народжаны, ён атрымлівае энергію і моц проста потому, што ён там знаходзіцца. Калі ты з'язджаеш, гэтыя сувязі, ну, рвуцца натуральным чынам, бо ты фізічна пераязджаеш кудысьці. І я на сваім досведзе асабістым ведаю, што якраз такі, калі ты пачынаеш дакранацца да сваёй мовы, ну, нават я не вучылася гаварыць па-беларуску, але яна проста існуе на генетычным узроўні. Я думаю, што кожны беларус, які таксама там, напрыклад, не вучыўся размаўляць на беларускай мове, першапачаткова гэта ў пэўны момант адчувае, што просто вот нейкую такую вот энергетычную сувязь з краінай, вось. І атрымліваецца, і праз тое, што ты просто нават прамаўляеш, ну, я гэта адчуваю, то бок ты адчуваеш сувязь з каранямі, суадносна становішся больш цэнтраваны, то бок цэнтр больше, то бок нейкі такі свой уласны стрыжань. І суадносна і сілу ты атрымліваеш вось ад гэтай сваёй зямлі, нават калі ты не знаходзішся там. Вось, потому что настолькі мова, яна же вельмі старажытная, это яна найменш змяняецца у стагоддзях. І атрымліваецца і увогуле увесь этот корпус тэкстаў, я не ведаю, назапашаных таксама праз стагоддзі гэтак далей, яны вот просто зліваюцца разам з табой, то бок ты адчуваеш сувязь, то бок такім чынам праз мову, праз тое, што ты на ёй размаўляеш на сваёй роднай мове, ты атрымліваеш фундамент вельмі моцны, і самае крутое, што не залежыць тады ўжо, дзе ты знаходзішся, а самае класнае, ну, ты адчуваеш, што гэта тваё, ну, потому что нішто не можа параўнацца так со сваёй мовай. Ну, гэта просто нейкія такія, ну, глыбінныя энергетычныя, ну, моманты адчування, эмоцыі, які ты атрымліваеш, вось, калі ты размаўляеш на гэтай сваёй мове. Поэтому нават просто з пункту гледжання гэтага. Ну, я уже не кажу про тое, што калі ты прамаўляеш, размаўляеш на беларускай мове, і тебе, напрыклад, чуюць, што ты ведаеш гэту мову, ты на ёй размаўляеш вольна, то, канешне, гэта выклікае велізарную павагу з боку іншых нацыянальнасцяў. Я гэта неаднакратна сутыкалася з такім меркаваннем і ад амерыканцаў, і ад украінцаў, напрыклад, і ад расейцаў, палякаў і шматлікіх іншых народаў. Бо яны, ну, па-першае, конечно, з беларускай мовай такі выпадак, што вельмі мала людзей у свеце увогуле чулі носьбітаў беларускай мовы, і, конечно, гэта яшчэ адзін плюс, то бок ты унікальны, то бок ты чалавек, які размаўляе па-беларуску, і такіх людзей зараз уже, дзякуй Богу, больш, але зноў таки, вау, па-беларуску, вот так, павольна, ну, свабодна, і, ну, як бы, ну, гэта тебе неяк вот робіць таким, ну, крутым, што ли. Вось. І тым самым, ну, як бы, ты паказваеш, што ёсць такая мова, ну, і просто кожнай сваёй прамовай ты працуеш на падтрымку гэтай самай мовы, якая, на жаль, на сённяшні дзень па статыстыкам разнастайных там міжнародных арганізацый, ну,
ну знаходзіцца на мяжы вымірання, там ёсць пэўны статус, то бок, ну, яна як бы не вымірае, але як бы набліжаецца все яшчэ пакуль. Вось, спадзяюся, мы калісьці вырвемся з гэтага статуса, і я веру, што беларуская мова нікуды не знікне. Да, і яшчэ моц, якую дадае беларуская мова. Бо беларуская мова, як я сказала тады, то бок яна існуе насуперак. То бок усё, ну, фактычна увесь перыяд існавання беларускай мовы яе намагаліся знішчыць. Вось, але яна знаходзіла разнастайныя спосабы, як выжыць. Ну, суадносна ты далучаешься до гэтага досведа, і гэта дапамагае табе таксама зарыентавацца ў гэтым свеце. Ты стаіш на моцным беларускім грунце, фундаменце, незалежна фізічна, дзе ты знаходзішся. Ну, суадносна ты адчуваеш сябе са сваімі каранямі побач. Вось, і тебе значна прасцей арыентавацца, бо у цябе стрыжень. Вось, свой беларускі са сваім беларускім народам, які бы ён там не быў добры і дрэнны, но это ў кожнага. Суадносна ты значна больш упэўнена адчуваеш сябе ў гэтым свеце. Вось, бо ты, ну, синхронізаваны з роднай краінай. Слухай, мы з тобой гэтую тэму таксама закраналі мінулы раз, але давай падыдзем да яе, ну, з пункту гледжання сённяшняй сітуацыі, таму што мы ўсё ж таки гаварылі, размаўлялі на фоне эйфарыі 20-го года. Я маю на увазе не палітычныя інфары, а вот менавіта калі шмат хто для сябе вот это адкрыў усё гэтае беларускае радасна, так, і ў гэта ўсё кінуўся з галавой. Але глядзі, вот ты кажаш пра карані, пра вось гэтую беларускі падмурак, пра вот гэтую тоеснасць. А ці трэба яна чалавеку, які паехаў в эміграцыю, і ён разумее, што ён ужо паехаў з канцамі в эміграцыю, ну ці прынамсі на доўгія гады, і яму трэба тут пусціць карані на гэты падмурак краіны, якую ён прыехаў стаць, а не трымацца за тыя карані, якія недзе там ёсць яны, дарэчы, ці нема яшчэ, таксама пытаннічка, але нешта там азірацца туды, а думаць, вот мне тут трэба пусціць карані, трэба зразумець гэтае грамадства, трэба ўліцца, сацыялізавацца. Мы з тобой узгадывалі ранейшую беларускую дыаспору да 20-го года, і я казаў табе, як так складваецца, што з'ехаў беларус і прапаў, таму што ён стаў ужо амерыканцам, канадцам, там, аўстралійцам, палякам ці яшчэ кім-небудзь. Ну і нармальна яны так сябе пачувалі. Пусцілі карані, забыўшыся, вырваўшы адтуль, абрубіўшы іх і ўсё, і нармальна жылі. Мы сёння ці не вяртаемся ізноўку да гэтай сітуацыі, калі па першым часе мы, безумоўна, большасць вымушана з'ехаўшых думалі, што мы ж вернемся, нам не трэба губляць гэтыя сувязі. А зараз мы бачым, што пытанне яшчэ, ну, як спявае Лявон Артурович, мы вернемся толькі куды і калі. І тут пра якія карані тады размова? Ну, па-першае, адзін працэс не перашкаджае другому. Ну, просто гэта ж не так. Ну, я ж некалькі разоў таму і падкрэсліла, што неважна, дзе ты фізічна знаходзішся. То бок сваю краіну, сваю Беларусь ты можаш, ну, насіць, песціць, ну, там, дзе ты ёсць. Поэтому я бы сказала, што все ж таки 20-й год якраз таки ўжо канчаткова і беспаваротна замасаваў гэтую сувязь, потому что все ж таки адбылася, ну, вот, тэктанічны зрух, па-іншаму не скажаш, добры трапны выраз у свядомасці беларусаў, менавіта ў свядомасці усведамлення і каштоўнасці быць беларусаў. Гэтага не было ў большасці. Вось, яно, конечно, прысутнічала ў інтэлігенцыі, культурнага асяродка і гэтак далей, якія неслі, якія захоўвалі гэта. Але зараз гэта все ж таки распаўсюдзілась на большую частку беларусаў. Вось, і суадносна гэтыя два працэсы, я магу за гэта казаць, ну, потому что я жыла і ў Польшы вучылася, потым у Злучаных Штатах большую частку. Вось, гэтыя два працэсы ніяк не перашкаджаюць адзін аднаму. То бок захоўваць сваю беларускую ідэнтычнасць зусім не перашкаджае, каб інкарпаравацца і сацыялізавацца ў іншай краіне. Больш таго, я скажу, што
нават дапамагае, потому что просто нейкім натуральным чынам выяўляеце, вы ніколі не будзеце размаўляць без акцэнта, толькі калі у вас абсалютны слух. Вы ўсё роўна будзеце адрознівацца, знешне можа быць, можна неяк мімікрыраваць, але гэта ваша ідэнтычнасць, яна унікальнасць, і людзі, калі яе бачаць, і калі яшчэ бачаць, што чалавек цікавы сам сабе, то бок ён ён прэзентуе сабой гэтую Беларусь або іншую любую краіну, з'яўляецца павага. Потому што у Штатах гэта просто на гэтым стаіць краіна, да, гэта краіна мігрантаў, і кожны амерыканец фактычна у адказе на пытанне who are you, калі ідзецца пра нацыянальнасць, ён не скажа American, ён скажа I am Belarusian American, I am Italian American, I am American with a Japanese roots, то бок падкрэсліваецца абавязкова краіна паходжання, або ягоная, або ягоных продкаў. Гэта ў ЗША так, такая там структура, а ў іншых? Окей, справа ў тым, што атрымліваецца, калі ты пачынаеш інкарпаравацца ў іншыя грамадства і мімікрыраваць, то бок гэта самападман, потому что ты не можаш, ты можаш пераконваць іншых, што вось ты як немец, але ты гэтым немцам ніколі не станеш. Да, ты можаш вельмі падобна размаўляць, там гэтак далей, то бок для мяне атрымліваецца, ты неяк хлусіш сам сабе, то бок адрынаючы гэтую беларускую культуру. Яна можа цалкам цудоўна спалучацца, як культура мае такое класнае здольнасць, скіл, культура мае скіл, з'ядноўвацца з іншымі, пры этом захоўваць сваю ідэнтычнасць, то бок яна з'ядноўваецца, калабарыруецца, але яна не змешваецца. І мне здаецца, зараз беларусы якраз пасля 2020 года якраз такі дасягнулі гэтага ўзроўня свядомасці, што не абавязкова адмаўляцца ад беларускай культуры. Я разумею, на чым гэта стаіць, і гэта вельмі такой натуральны і балючы працэс. Гэта стаіць на русіфікацыі, потому что дзеля таго, каб дасягнуць пэўных сацыяльных кар'ерных выгод, неважна, лесвіцы гэтых далей, усё жыццё бацькам, дзедам і нам у тым ліку далбілі. Размаўляй па-руску, ты дасягнеш значна больш. Адмаўляйся ад ідэнтычнасці беларускай, значыць, у цябе будзе больш шансаў. І гэта, я думаю, што беларусы просто натуральным чынам пераносяць на іншыя краіны. Суадносна, калі я адмоўлюся там ад беларускай мовы ў Беларусі, значыць, у мяне будзе больш шансаў. Тое самае, значыцца, можа, нават, я думаю, што хутчэй за ўсё працэс несвядомы. Тое самае адбудзецца ў іншай краіне. Окей, я прыехаў, все, тут па-нямецку размаўляюсь, все, я вучу нямецкую мову, я, размыта кажу, адкуль я, там что-нибудь Eastern Europe, я уже забыл про гэта, нешта такое, і уже все, я уже немец, там уже гэтак далей. А справа ў тым, што гэта не абавязкова рабіць, зусім не абавязкова. Наадварот, значна больш цікавей тым же самым немцам пабачыць, напрыклад, чалавека з іншай краіны, які мае гэтую сваю ідэнтычнасць, але які быў здольны назапасіць яшчэ адну, і якім чынам спалучаюцца. То бок, мне, напрыклад, казалі, што Russian accent? Не Russian accent, то бок рускі. Але штосьці такое нібыта падобнае, потым Eastern European. Дарэчы, у Штатах людзі вылучаюць гэтый Eastern European accent, то бок адрозніваюць ад рускага. А некаторыя нават беларускі, хто сутыкаўся з беларусамі, то бок у якіх добрае вуха, могуць крышку адрозніць. І гэта круто. Што гэта унікальны акцэнт, у такім хоры, такой какафоніі, напрыклад, я зноў-такі, конечно, на наш амерыканскі кантынент прилетаю, у какафоніі галасоў і акцэнтаў розных краінаў. Поэтому я лічу, што зноў-такі я зараз выказваю сваё асабістае меркаванне, як гэта спрацавала на мне, зусім не абавязкова пераносіць гэтую такую драматычную гісторыю русіфікацыі, якая ў нас адбылася, на іншыя краіны. Можна захоўваць, чаму я уже таксама сказала, распаўсюджваць, і тады да вас будзе значна больш павагі, потому что вы шануеце карані, потому что кожная нацыя, асабліва што тычыцца Еўропы, вельмі сур'ёзна адносіцца да сваіх карнёў і іх захоўванняў. Калі яны бачаць чалавека, які таксама гэта займаецца, а калі ён яшчэ крышку распавядзе пра гісторыю, пра складанасці, пра мову гэтак далей, і не гледзячы на гэта ён захоўвае,
конечно, павага вырастае, самае галоўнае жаданне сябраваць, жаданне супрацоўнічаць, бо ну гэты чалавек, які шануе аднолькавыя каштоўнасці са мной. Вось, і яны для яго не пусты гук. А калі чалавек як бы ну нават сам не вызначыўся, хто ён, рускі, паляк, або можа быць уже цяпер і немец, але скуль гэта ўзялося, калі ты быў народжаны там. Да, ты можаш быць палітычна кім заўгодна, як цяпер я, напрыклад, стала ну Belarusian American, потому что я атрымала амерыканскае грамадзянства і, конечно, палітычна у грамадскім, ну у гэтым вымярэнні я маю гэтае грамадзянства. Але грамадзянства, як вядома, можа мець шмат, але ну радзіма адна і мова адна. Ну, не факт. Вот зараз мы тут адмаўляем фактычна беларусам у тым, чаго яны спрадвеку дамагаліся. Гэта, як сфармуляваў Павел Церашковіч, абраная ідэнтычнасць. Калі беларусы, гэта палякі нараджаюцца палякамі, там немцы немцамі і там брытанцы брытанцамі. А ў беларусаў у пэўны час становіцца перад выбарам, кім я буду па ідэнтычнасці. Як там у братоў Івановскіх? Безумоўна, чаму адмаўляем? Я не. Ну, таму што мы тут вот наша ідэнтычнасць такая, і я вот яшчэ далучаю такой. А калі мы тут самі не можам, мы тут сядзім і выбіраем, якой нам, ну, видиш, мы тут багацейшыя за іншых, у нас ёсць выбар. Не, у нас, безумоўна, ёсць выбар гэта, і тут, конечно, кожны сам вырашае, ну, то бок я ж не адмаўляю, я кажу там, ну, мы зараз размаўляем пра беларускую ідэнтычнасць, і яе мае кожны беларус, які нарадзіўся на тэрыторыі Беларусі, які вучыў. А калі ён набраў быць там какой рускай ідэнтычнасці ці польскай ідэнтычнасці? Ну окей, ну значыць ён ідзе по гэтаму трэку. А паколькі у нас абраная ідэнтычнасць, то я магу на гэты перыяд жыцця абраць такую ідэнтычнасць, а потым вот памяняць і сказаць, а я вот перадумаў. Я лічу, што людзі могуць рабіць все, што заўгодна, галоўна, щоб яны былі шчаслівыя і не перашкаджалі жыць іншым. Гэта самае галоўнае. А кім яны будуць там рускімі, украінцамі, гэтак далей, ну як бы гэта іх вырашэнне. Вось. Ну, то бок я хутчэй зараз скажу, ну напэўна, пра свой досвед, як эта трансформацыя адбывалася. Поэтому якую ідэнтычнасць ты абярэш, і калі ты здолееш атрымаць гэта вось апірышча і ну як бы з'яднацца з гэтай ідэнтычнасцю, і яна сапраўды тебе пачынае даваць моц, ну чаму не? Вось. Ну, потому что людзі і, конечно, з беларускай ідэнтычнасці ну складана, потому что ну як бы это все напэўна ведаюць, што беларусам быць складана, то бок потому что ну мало того, што трэба змагацца пастаянна за сваю ідэнтычнасць, плюс яе пастаянна кудысьці цягнуць у розныя бакі, то на захад, то на ўсход і гэтак далей. Канешне, скажем так, ну прасцей, што ли, да, далучыцца ўжо да сфармаванай ідэнтычнасці са сваімі такімі фундаментальнымі каштоўнасцямі, сімбалямі, там ты ж Польша або, напрыклад, Расія, так людзей шмат робіць. Вось, і так, ну, і я іх за гэта не асуджаю, ну, бо гэта іх выбар. Вось, але ж, ну, як бы для мяне важна все ж таки, што адбываецца менавіта з ідэнтычнасцю маёй краіны. То бок, ну, вот я абрала себе беларускую ідэнтычнасць, хаця по паходжанню я, ну, на палову, то бок у меня палова атрымліваецца. А як гэтае абранне адбывалася? Ну, доўга, то бок это не адразу, я ў гэтым сэнсе класічная беларуская з выбранай, то бок, ну, што значыць выбраная? Я думаю, што гэта, ну, то бок, ты свядома робіш выбар на карысць. Ну, то есть, як сказаў Зміцер Дашкевіч, беларусамі не нараджаюцца, а становяцца. Я з ім цалкам згодна, цалкам падтрымліваю, і больш таго, што, ну, вот, бачыце, у беларусаў мала нарадзіцца на тэрыторыі Беларусі, але яшчэ потым трэба прайсці гэты шлях і абраць. Але калі ты ўжо абярэш гэтую ідэнтычнасць, як паказвае практыка, у тым ліку і моя, то бок гэта ўжо назаўжды. Ну, бо выбар зроблены свядома і ў свядомым узросце. Так адбылося са мной. Я был, ну, такі, як бы, што, ну, у нейкім сэнсе савецкі. Што стала Не было нейкай пэўнай падзеі, я да гэтага ішла, і прыйшла я хутчэй праз такі, ну, навукова-аналітычны трэк, бо я вучылася на кафедры этнаграфіі, этналогіі, вось, і якраз займалася нацыянальнымі працэсамі нацыянальнай ідэнтычнасці, этнічнымі канфліктамі, гэтак далей. Вось, і, ну, я бачыла, што, конечно,
конечно, працэса ідэнтычнасці, то бок тэрмін ідэнтычнасці, ён адзін з самых галоўных чыннікаў, вось, як і для этнічных канфліктаў, вось, і задавала просто себе, ну, як бы, а хто я, вось, і, напэўна, даволі доўгі да універсітэта хіба у мяне, напэўна, не было дакладнага адказа. Я просто нават, напэўна, ну, і не задумалась пра гэта, што дома мы пра гэта не абмяркоўвалі. Я разумела, што я нарадзілася на тэрыторыі Беларусі, але мама у мяне руская, папа беларус, то бок, ну, неяк это вот. Але праз тое, што я пачала пра ўсё гэта вучыць і вывучаць, і, напэўна, такая беларускасць ужо свядомая да мяне дабралася пасля універсітэту, пасля гістарычнага факультэта, калі, дзякуючы маёй сяброўцы з Менску, яна мяне сказала, пашлі поступаць у беларускі калегіум. Вось, я на той момант зусім не ведала, што такое беларускі калегіум, ну, можа, недзе чула, што такое нет. Вось, я спытала, што да як. Она кажа, ну, вось, як бы такая адукацыйная установа такого андэграўднага тыпу. Вось, і там ёсць аддзяленне найноўшай гісторыі, павінна быць цікава. Вось, адзінае, што там усё па-беларуску, і суразмоўе таксама будзе па-беларуску. Ну, конечно, было страшна, але ж я як, ну, такі просто класічны беларус падрыхтавала фразочку, што я сваю тэму дыпломнай працы пісала па-руску, і тэрміналогія вся па-руску, суадносна мне складана пра гэта гаварыць па-беларуску, буду па-руску. Вот такая, я думаю, што я такая разумніца. Праскачу, вось. Але ж суразмоўе мне прымаў наш выдатнейшы, вядомы беларускі гісторык Захар Шыбека, і адразу не праскачыла. Вось, а што скачыла? Я выдала вось гэтую вось сваю падрыхтаваную фразочку па-беларуску. Дарэчы, я ўсё ж таки прамовіла па-беларуску. А ён мяне пытае і кажа, так, а што, бацькі ваенныя? Ну, я разумею, адкуль, да, что это значит, не вывучала там мову, все такое, и беларускую літаратуру. Я кажу, не. Он кажа, тады я не разумею, тады без варыянтаў. Вось, ну, па-беларуску. І так ён неяк гэта добра сказаў. Так, гэта не было абвінавачванняў, нічога, просто вот як канстатацыя факта. Але вот я з'явіўся просто сорам, што я вот таким, ну, нейкім так вот хацела саскачыць з гэтай беларускай мовы, і так яму гэта сказала, то бок я просто было, мне так сорамна стала, што я гатова была пад падлогу праваліцца. І вось праз гэты нейкі сорам, нейкі эмацыйны такі ўзрух, я что-то там пачала як бы з глыбінь там выцягваць усіх, вось, ну, нешта навыцягвала хіба, бо я яму вельмі ўдзячна, я думаю, што даў мне вялікі крэдыт наперад, і он мяне ўзяў. Вось. І тут я трапіла, конечно, в беларускі асяродак, і самае галоўнае, што нават з імём, то бок, што вельмі сімвалічна, бо мне вельмі заўжды не падабалася, ну, як, імя Надежда. Я просто вот, ну, мне вельмі не падабалася гэта імя, я з ім сябе ніяк не ініцыявала, не ідэнтыфікавала. І калі я трапіла ў беларускі калегіум, ну, суадносна, не маглі на мяне Надеждай называць, вось, ну, там, а яны пачалі мяне называць Надзеяй і Надзейкай. І я такая, о май гад, я нарэшце пачула сваё імя, то бок гэта маё імя, бо я адразу вот злілася з гэтай ідэнтычнасцю, ну вот з тых часоў там это, ну, 21-22 гады мне тады на той момант было даўно. Вось, я пачала вось гэты шлях у беларускасць менавіта ў беларускім асяродку, то бок беларускі калегіум, беларускі асяродак. З мовай было цяжка, дзесьці лайфхак, можа, прачытала, можа, хтосьці параіў, бо, ну, як бы, все размаўляюць, я маўчу, ну, потому что мне, ну, по-беларуску надо. Вось, і я слухала і просто прымушала сабе думаць по-беларуску. Вось просто едзеш, памятаю, стаіш там на прыпынку, каля дома настаўніка былога, чакаеш з гістфаку, едзеш, чакаеш там транспарт, і вось, і гэта спрацавала, то бок праз месяца два, ну, мне так здаецца, можа быць менш, можа больш, я пачала гаварыць, і ўжо там больш, глыбей, ну, і, конечно, настаўнікі, і выкладчыкі вельмі дапамагалі, ну, і гэта зусім для мяне, як бы, я лічу, што беларускі калегіум, гэта была такая другая універсітэцкая адукацыя, другая зусім гісторыя Беларусі без купюр. Вось. За што я вельмі ўдзячна. Так што вот хутчэй так. А далей, і другі момант, ужо як бы які завершыў гэты працэс, калі я выехала з Беларусі.
То бок вот першы такі вось зрух, а потым з'явіўся такі вельмі класны праект, называўся пагранічча Беларусі, ну памежжа Беларусі, які ініцыявала пані прафесор Эльжбета Смолкова з Варшаўскага універсітэта, Ганна Энгелькінг, этнограф, вось, то бок вывучэнне памежжа Беларусі, міждысцыплінарны падыход. Я такім чынам апынулася ў Варшаве сярод прадстаўнікоў, ну то бок аспірантаў, там магістрантаў і так далей іншых краін. Там украінцы, беларусы, расейцы, чэхі, палякі, славакі, вось. І то бок вось не дарма ўжо згаданы сёння Лявон Артурович, да, то бок каб вот полюбіць, а ў маім выпадку каб сапраўды адчуць гэтую іншую ідэнтычнасць беларускую, трэба ў розных краінах пабываць, мы зразумелі, наколькі мы іншыя. Вось, і гэта быў другі чыннік, ну і ўжо з тых часоў, конечно, замацавалася моя беларуская ідэнтычнасць. Вось твае гэтыя зараз словы про тое, як вот там где-то з нейкіх глыбінь у цябе там нешта там пачало уздымаць, ці ты уздымала, ведаеш, як штангу падымаюць спартсмены, уздымала вот гэтае сваю нейкую там беларускасць. Я прыгадаў твае словы, якія ты сказала тады падчас нашай гэтай размовы ў 20-м годзе. Не ведаю, ці патрапілі яны тут у кнігу ці не, але вельмі добрая фраза. Я вельмі часта яе падчас сваіх там сустрэч з беларусамі прыгадываў, калі ты сказала про тое, что пашкрабі любога беларуса, ну ці скажем чалавека, які нарадзіўся і прыехаў у замежжах Беларусі, і под гэтым бетоннай скурай, якая нарасла ў яго эміграцыя там іншых чужых ідэнтычнасцяў, все адно знойдзецца гэтая беларуская ідэнтычнасць. Можа быть, я с тобой згодны. Ты тады сказала, вось 20-й год шкрабану, і гэтая беларускасць беларусаў нават такія забыліся, ці нават не ведалі там, ці не прыдавалі, не надавалі значэння вот гэта, таму што яны беларусы, яно вылезла. Ці не падаецца табе, што ізноў вось гэтыя пашкробышы ці раны нанесены там вот это счышчаная скура вот, і чыстая беларускасць месца, яна ізноў пачынае зацягвацца іншымі ідэнтычнасцямі з цягам года. Ведаеш, бо мы-то з табой гаварылі ў 20-м, а потым мне ў 22-м, здаецца, годзе напісаў адзін мой глядач са Швейцарыі, які сказаў, што а мы ўжо ізноў тут пачынаем разыходзіцца, распаўзацца па сваіх швейцарскіх норах, адыходзячы ад гэтай движухі беларускай. То бок ёсць такое ці нема? Тэндэнцыя да гэтага ёсць, безумоўна, але яна звязана просто нават, ну, скажем так, са стратэгіямі выжывання. Вось, потому что, ну, то бок, чаму ж гэтая броня і вот это все наросло? Ну, потому что беларусам быць складана, беларусам быць больно часамі. Вось, і калі ты просто, ну, з'язджаеш, ты ўсё ж таки аддаляешься. Ну, бо пытанні беларускай ідэнтычнасці ў самой Беларусі, ну, яны не з'яўляюцца прыярытэтнымі. Ну, бо ўсе аднолькавыя, і все, як бы мы жывем там, і вот такі вот мы такі плюс-мінус падобныя, дзесьці ёсць там адрозненні. Яны больш, конечно, з'яўляюцца, калі ты аддаляешься. Але праз гэтыя траўмы, ну, я маю на ўвазе з палітычнай гісторыі нашай краіны, ну, чалавек просто... То бок, ну, большасць беларусаў з'язджалі з Беларусі не ад таго, што, ну, як бы яны хацелі даведацца і пазнаць свет, яны збегалі ад нечага. Вось. І у тым ліку ты пазбегаеш, то бок ёсць такая тэндэнцыя, што калі я буду вот забывацца на свае, ну, вот карані, гэтую ідэнтычнасць, гэтак далей, можа быць, мне стане проста лягчэй. То бок я нейкое зусім іншае новае жыццё, і вот тыя гэтыя ўсе траўмы, яны, ну, нібыта адыходзяць. Яны, праўда, адыходзяць, але яны не вылекваюцца. То бок такім чынам, калі ты просто, ну, як бы іх адцоўваеш. Вось. І поэтому, так, збілася. І атрымліваецца тое, што зараз, гэта, ну, фактычна той же самы працэс, да? То бок быў 20-й год, да, які нас усіх узняў просто. Вот мы усе вот гэты нейкі беларускі такі свет, космас уз'ядналіся, вось. І галоўна, мы больш не баяліся быць беларусамі, бо і я думаю, што мы ўсе насамрэч адчулі, як мы хацелі быць гэтымі беларусамі, як это важна, кожны ў сваім там вымярэнні. Вось, ну, ніхто не перашкаджае быць там беларускім габрэем або беларускім там расейцам, украінцам, ну, чаму не? Ну, як бы гэта ж, ну, все гэта змешана. Але зноў боль, зноў траўма, зноў
проигрыш. Вось. Зноў пачынае быць, ну паглядзіце, што адбываецца. У Злучаных Штатах ужо быць беларусам небяспечна. Вось. У іншых краінах таксама прыходзяць нейкія, ну скажем, аўтарытарныя і рэжымы, ну скрайнія, вось, дзе ідэнтычнасць і іншыя нацыянальнасці пачынаюць мець значэнне, то бок адбываецца падзелы. Ну беларусы як ніхто, просто скура, я думаю, що нават не скура, що толькі нейкі вапін уже адчуваюць гэтую небяспеку. А так як мы праз стагоддзі навучыліся вельмі добра к стратэгіям самазахавання, бо гэта толькі адзіны спосаб было захавацца, вось, мы адразу гэта адчуваем, пачынаем мімікрировать, то бок пачынаем так, а не, я лепш не пайду на беларускі івент. Ну ведаеце, і ёсць яшчэ тэндэнцыя, якая пацверджвае мае словы, больно. То бок ісці больно, бо ты бачыш сімвалы, ты бачыш, ты чуеш беларускую мову, ты, ну як бы фактычна як разрываеш сабе, то бок ты зноў згадваеш гэты 20-й год, што вот, ну, мы былі так блізка, і так гэта было все класна, цудоўна, натхнёна, але зараз гэта так далёка, я не магу паехаць домой, і я не магу пабачыць бацькоў. Усведамленне штодзённа гэтага, это вельмі больно. Поэтому чалавек натуральна, ну просто каб захаваць просто сваю, ну, свядомасць, розум, там, ментальнае здароўе, і ён адыходзіць у нейкі, то бок шукае нейкія іншыя сферы ўзаемадзеяння, камунікацыі, гэтак далей. Я думаю, што гэта цалкам нармалёва, але гэта не азначае пра тое, што пра ўсё гэта забыта. Не забыта. Не забыта нават таму, што мы бачым все ж такі, ну вот глядзіце, зараз Варшава. Ну я просто ў шоку, што тут адбываецца. Я, конечно, чула, што все круто, і што тут, ну, як бы, ну, такая Варшава у нейкім сэнсе такі беларускі Менск, ну увогуле Менск, я гэта зараз пабачыла на свае вочы, але гаспадарства прайшло 6 год, а гэта ўсё буяе, віруе, ну зноў такі там прасторы, івенты, ну просто безліч. Вот ясна, што Варшава і Вільня гэта цэнтр, але ну у меншай ступені падобныя працэсы адбываюцца па ўсёй краіне, то бок, ну не зніклі суполкі, не зніклі яны у тым ці іншым сэнсе, яны, ну, працягваюць існаваць. Я это бачыла на канферэнцыі беларусак свету, колькі там было краін, колькі там было прадстаўніцтва, то бок яно ёсць, і гэта добра, але ну не кожны чалавек здолее. Добра, што ёсць цэнтр, які захоўваецца, вось, і ты ведаеш, калі ты адчуваеш сябе, ну, эмацыйна добра, гэта святы, і гэта мы маем гэта пацверджанне, каляды, купаля, дзень волі, як бы гэта амаль паўсюль аншлагі, гэта велізарная колькасць. То есть на гэта, як бы, ну вот 3 гады на год, умоўна кажучы, беларусы ідуць і нават згодныя дзеля гэтых святаў энергіі, якія яны атрымоўваюць, ну, як бы раскавыраць гэтую рану яшчэ раз. Вось. Поэтому тут, ну, узаемныя працэсы, і я на прыкладзе нашых беларусаў ЗША, тое, што зараз я тут пабачыла, тое, што я гляджу, ну, і твае эфіры, і разнастайных іншых інтэрв'юераў, я бачу, што нет, мы, ну, не вернемся, гэта ўжо просто немагчыма, просто мы выйшлі на іншы ўзровень свядомасці беларускую дадзены выпадку, што беларусам быць каштоўна. Нават калі на нейкі момант я адыду ад гэтага. Ну і, конечно, безумоўна, як толькі з'явіцца тое самае ўжо прыславутае акенца магчымасці, нават крышачку, мы пабачым, што гэта будзе зноў выбух, і я думаю, што будзе ўжо такі выбух, які, конечно, ну, прывядзе ўжо да вынікаў. А зараз мы рыхтуемся да гэтага. Мы таксама ў працэсе, то бок ідзе моцны працэс уже не фармавання, а развіцця, паглыблення беларускай ідэнтычнасці. Вось. І зараз, ну, вот хацела на гэта акцэнт зрабіць, што тое, што я бачу, вот літаральна гэта заўважыла ў мінулым годзе, зараз працягваю, што калі мы варушыліся ўсё ж такі беларусы, да, вот у сваім такім унутраным баблі, то бок нам фактычна трэба было, ну, замацаваць гэтую беларускую ідэнтычнасць унутры сабе, зрабіць яе, ну, моцнай, стрыжнем, то цяпер гэты працэс адбыўся, і наступны крок, пра які таксама казала, распаўсюд. То бок мы цяпер ужо можам дзеліцца. Вось. Бо мы ўжо адчуваем гэтую сваю, ну, скажем, самабытнасць. Мы нарэшце сталі цікавыя самай сабе. Я гэту вот тэму закранала таксама падчас канферэнцыі беларусак свету. Цікаўнасць да сабе,
перайшла, то бок слово забыла, ну у больш у тую ступень, калі ўжо можна дзяліцца іншым і быць цікавым іншым, то бок гэта два працэсы, яны вельмі моцна звязаны, то бок цікава людзям толькі фактычна тое, што цікавае само сабе, то бок беларусы цікавыя самі сабе, суадносна яны будуць цікавыя з усім светом, потому что раней было вот нешта там беларускае показваецца гэтак далей, але пачынаеш размаўляць, ты не разумееш, хто яны тут размаўляюць па-руску, тут нібыта что-то беларускае, але что-то такое хістаецца, то бок было вельмі цяжка разабрацца, а зараз гэтага няма, ёсць у некаторых, але все ж таки мы кажам там про тэндэнцыі, тренды, гэта ўжо і у нашым выпадку амерыканцам, я чую гэта ад іншых прадстаўнікоў з іншых краінаў, беларускія івенты пачынаюць быць цікавымі іншым, то бок я думаю, што ўжо надышоў час, бачу, што гэта адбываецца ў некаторых суполак, выходзіць за межы, то бок дзеліцца сваёй ідэнтычнасцю, бо яна моцная, яна не пахіснецца. Раней мы баяліся, потому что запросім рускіх, напрыклад, і зноў мы мімікрызацыя адбудзецца, то бок нас пацягне туды. Запросім украінцаў, яны там умоўна заб'юць эфір, сваёй больш моцнай ідэнтычнасцю. Зараз мы уже даволі моцны, мы уже гэтым не боится, потому что мы уже назапасили этот досвід и этот фундамент сформовали. Поэтому можем делиться на весь свет своей белорусскостью. Я это называю мягкая белорусизация. Мягкая сила белорусской нации. Дарэшце, як нацыя сфармаваліся нарэшце? Мы яшчэ ў мінулы раз гэта высветлілі, да. Можа, ты перагледзела сваё бачанне? Нет, конечно, то бок сфармаваліся, мы атрымалі все чыннікі, конечно, у першую чаргу, я думаю, што гэта адносіцца да этнічнай нацыі, то бок зараз тое, што адбываецца, потому што у вялікай часткі гэтай нацыі няма краіны, то бок вельмі добра, што у нас все-таки ёсць метраполія, якая б яна не была, але яна ёсць земля, але зараз, мне здаецца, фармуецца нейкі, і беларусы ў гэтым сэнсе ідуць наперадзе, то бок фармуецца нейкі іншы тып свядомасці, калі ты, напрыклад, не маеш фактычна сваёй краіны, ты жывеш у іншай, але гэта тебе не перашкаджае там быць беларусам і захоўваць сваю ідэнтычнасць, там распаўсюджваць і гэтак далей. Это тое, што адбываецца. Яно адбывалася і раней, з іншымі краінамі, але зараз неяк я пакуль, можа, не до конца могу гэта сфармуляваць, але адчуваю, што такая нейкая глобальная беларуская нацыя фармуецца. І мы гэта вельмі добра адчуваем. Але да таго, каб будаваць, там, скажем, арганізоўваць, там, ствараць свае беларусатауны по прынцыпу чаунтаунаў па ўсім свеце мы яшчэ не дараслі. Ці мы іншым шляхам ідзем? Я думаю, што мы ідзем іншым шляхам, потому што мы даволі моцна расцярушаныя, і у нас все ж таки, напэўна, гэта інтэрнэт, то бок гэта наш такой сродак фармавання. Да, на месцы яно ёсць, і чайнатауны, беларусатауны, яны яшчэ з фінансавым чыннікам звязаны, і з гэтым у нас пакуль не хапае ні грашэй, то бок напэўна нам гэта не трэба, то бок мы зараз, беларусы ж заўжды знойдуць як бы так эканамічна выйсці з сітуацыі, это ж у нас у крыві, поэтому я думаю, што нам на сённяшні дзень не патрэбна. Мы пачалі разумець пра тое, што не абавязкова быць прывязаным геаграфічна да пэўнай тэрыторыі, каб быць беларусам. Слухай, вот ўсё ж таки гэты тэрмін, ты таксама не тэрмін, а гэтае вызначэнне, абранне сваёй ідэнтычнасці, беларускай ідэнтычнасці, ты таксама звярнула на гэта увагу, што гэта у прынцыпе абранне шляху, на якім цябе чакаюць, можа быть, апроч там задавальнення это далучэнне да этой беларускасці, яшчэ боль, пакуты, няшчасці, недабрабыт і ўсё астатняе, гэта не вельмі прыемнае складанасці менавіта жыцця з гэтай абранай беларускай ідэнтычнасцю. Добра, мы-то зрабілі такі выбар. Гэта наш лёс, гэта наш шлях. Добра, а ці хочам мы такога ж
шляху для сваіх дзяцей, для тых, хто ідзе за намі. Я просто прыгадываю размову с адной дзяўчынай, не буду называць ее імя, жанчынай, якая таксама шмат гадоў у гэтых беларускіх працэсах, якая можа быць, калі б абрала іншы шлях, іншы ўзровень дабрабыту і кар'ернай лесвіцы, ўсяго астатняга мела б, але яна абрала беларускі шлях, беларускасці. І яна кажа, што я не хочу гэтага шляху сваім дзецям. Ну, правда, дзеці потым самі ўсё ж таки сталі самі на гэты шлях, але гэта быў іх выбар. Але вот калі пра нас казаць, а мы хочам для нашых дзяцей, для нашых нашчадкаў гэтага ж шляху пакут наших беларускіх. Ну, я згаджуся з гэтай жанчынай, то бок дзеці павінны самі выбраць. Ну гэта самы лепшы спосаб, калі чалавек сам выбірае і калі гэты выбар свядомы. То бок на сённяшні дзень я так разумею, што мы збольшага прадстаўляем гэты выбар, да? То бок што такое быць беларусам, як бы яны ўжо ведаюць, і за кошт таго, што 20-й год падзеі і вайна, 22-й год як бы расцярушыў нас по ўсяму свету, гэты дзеткі яны бачаць як бы вось прыклад сваіх бацькоў і потым краіны, у якіх яны жывуць, да? То бок суадносна могуць паглядзець вось, што там выбіраць, абіраць, камбінаваць. Вось, поэтому ці мы жадаем, беларускі шлях, ён же ж не толькі пакутлівы, і вось, але ён яшчэ таксама вельмі цікавы і вельмі унікальны. Вось, поэтому выбар належыць кожнаму дакладнаму чалавеку. Вось, то ён себе адчувае, і зноў-такі я ні ў якім выпадку не заклікаю там замыкацца ў беларускасці. То бок тут можна, я зноў-такі паўтарусь, но это не абавязкова, але калі ты маеш даволі моцную беларускую ідэнтычнасць, тебе не страшна сутыкацца з іншымі краінамі, з ідэнтычнасцямі іншых краінаў. Ты можаш з імі сутыкацца. Там, не ведаю, як у маім выпадку там, напрыклад, замуж выйсці, да, то бок за амерыканца. Ну і што, я стала менш беларускай ад гэтага? Не думаю, мне здаецца нават больш. Вось, поэтому тут, як бы новы свет, які мы куды ідзем, так я яго бачу, да, ён, конечно, значна больш адкрыты, значна больш на самыя разнастайныя варыянты і супрацы. То бок не варта, мы ведаем, што да чаго прыводзіць нацыяналізм, яго, скажем, такія самыя скрайнія выпадкі. Конечно, нет. Вось, таму беларусам у першую чаргу, да, гэта мы, чаму нас так здзіўляе, скажем так, вся гэта гісторыя літвінізма у Літве, што беларусы менавіта нацыяналізм культурніцкі, вось, які іншыя народы як бы ніяк не закранае, тут бы нам бы са сваім справіцца. Вось, поэтому абірайце сваю ідэнтычнасць, якую, да якой вас цягне, у якой вы адчуваеце сабе, добра, шчасліва. Ідэнтычнасці можна, змяняць, спрабаваць, і якая найбольш пасуе вам, напэўна, у ёй можна заставацца, але, як і ў тваім жыцці, як і ў маім, да, жыццё змяняецца, яно зменлівае, ты пераязджаеш у іншыя краіны, там яшчэ штосьці. Вось, але ў нашым выпадку, у беларускім, у нас ёсць гэты, то бок у нас ёсць краіна, у нас ёсць гэтая ідэнтычнасць, ты можаш ёй скарыстацца, калі зробіш такі выбар, а можаш і нет. Калі мы з табой размаўлялі, я пазначыў гэтую таксама цытату твою пра тое, што ўсё ж такі ідэнтычнасць, это працэс абрання ідэнтычнасці, ён у нас мала таго, што адбыўся, але і стаў незваротным, ты кажаш. Я ўсё ж такі думаю, што незваротна, і бачу шмат прыкладаў таго. Разумееш, у нас з'явіўся гэты беларускі стрыжань, яму неабходна чарпаць моц і сілу ў сваёй беларускасці, і гэты працэс ужо не спыніцца. То бок так яно і ёсць, да? Конечно. То есть не толькі не спыняецца, але на твой погляд і пашыраецца. Пашыраецца, да. Ён просто уже зусім якасны ўзровень мае. Вось, то бок, просто калі чалавек уже упэўнены ў сабе, а ў нашым выпадку, як бы ў беларускай ідэнтычнасці, ён і камунікуе з іншым светам зусім па-іншаму. То бок, яму ўжо больш не трэба даказваць сабе, бо мы вельмі доўга даказвалі сабе, ці мы беларусы, ці не. То бок, мы самі унутры сабе не маглі разабрацца з гэтай беларускай ідэнтычнасцю. На сённяшні момант я бачу, што
скажем, такая крытычная маса беларусаў з гэтым разабралася. Вось. Ну, суадносна, калі ты ўжо упэўнены, ты разабраўся з гэтай ідэнтычнасцю, ты суадносна ўжо можаш накіроўваць сваю энергію самыя разнастайныя іншыя колы, а гэта значыць развіваць. Вось. Узаемадзейнічаць з іншымі, паказваць свой, ну, і вот зараз, ну, не трэба ж нават нікуды далёка хадзіць. Вось, гэтымі днямі адбываецца біенале. Вось, упершыню, і гэта адбылося не ў 25-м, не ў 24-м і не ў 19-м, а менавіта зараз, у 26-м годзе, я лічу, што вельмі цудоўная вось якраз зрэз таго, што адбываецца ў беларускім грамадстве, я зараз маю на ўвазе агульным, гэта біенале і гэта адкрыццё беларускага салона, незалежнага, не дзяржаўнага. Вось, у якім моцна прадстаўлена якая ідэнтычнасць? Беларуская. Вось, і наколькі я вельмі мала зараз чытаю навінаў, бо не хапае проста часу, але то, што паспела побачыць у Нікалая Халезіна на старонцы, яшчэ дзесьці, ну, то бок рве проста біенале. Вось, што як бы беларускі салон там прызнаецца адным з лепшых, вось, адным з самых цікавых і так далей. Вось яна пацверджана. Вот ва ўсё гэта выліўся зараз, ну, в сэнсе, это адзін з прыкладаў, во што выліваецца 20-й год. То беларусы ўсё часцей з'яўляюцца там на галоўных старонках там разнастайных вядомых выданняў свету, вось, дасягаюць ужо такіх якасных вынікаў, вось, але пры гэтым кожны раз, ну, ёсць, конечно, выключэнне, яны гэта робяць, ну, з беларускім сцягам, да, то бок яны не адмаўляюць сваёй ідэнтычнасці, то бок ты не ператвараешься там у немцы, толькі калі там уже там падкавырнуць, ты зразумееш, што это там нейкае славянскае паходжанне, оказывается, беларускае, нет. Вось, ну, я кажу, што там і дырыжэры, музыкі, ну, тут можна, ну, дастаткова просто зайсці і пачытаць навіны штодзень. І гэта тое, што мы просто бачым, это тое, што даходзіць да навінаў, а колькі ўсяго не даходзіць да навінаў. Я это ведаю на прыкладзе Злучаных Штатаў, вось, той же самай Канады. Гэта, ну, неверагодна. І все гэта адбываецца, потому што ёсць ужо гэта назапашаная, узмоцненая беларуская ідэнтычнасць, вось, якая ўжо мае якасны характар. Дарэчы, бярэ ўдзел у гэтай беларускай экспазіцыі на венецыянскім біенале і вось гэтая кніга. Яна з'яўляецца такой часткай адной з экспазіцыі, скажем так. Дробязь, але прыемна. Як кажуць, давай мы з табой звернемся яшчэ да адной тэмы, якую мы абмяркоўвалі тады ў 20-м годзе. Яна толькі-толькі пачыналася, размовы пра вось гэты падзел на з'ехаўшых і тых, хто застаўся. Ты тады сказала: мне здаецца, што гэты падзел вельмі вонкавы. Гэта тое, што перш за ўсё хоча афіцыйная дзяржава нам паказаць. Гэты падзел праз усю яе рыторыку. Выехаўшыя, з'ехаўшыя, збежаўшыя, але ўсё ж такі, хто выехаў, працягваюць займацца беларускай культурай, трымаць на парадку Беларусь у самых разнастайных момантах. Сапраўды, на той момант гэтыя развагі пра нейкі падзел на з'ехаўшых і застаўшыхся, ён падаваўся вельмі штучным. Але прайшло 6 гадоў з нашай размовы. І мы бачым не толькі сапраўды нейкае так, можа быць, сапраўды гэты падзел, пашырэнне гэтага падзела, але нават падзел сярод, ну, гэтых умоўных з'ехаўшых, ну, тых, хто апынуўся па вот гэты бок мяжы беларускай. Ёсць падзел і на дыаспару еўрапейскую і там, скажем, амерыканскую. Ёсць падзел на тых, хто прытрымліваецца вось гэтых каштоўнасцяў, а ёсць падзел, хто там займаецца пошукамі там нейкіх там грантасмокаў, агентуры там ці яшчэ чаго-небудзь. Такое адчуванне, што мы ввогуле у лепшых беларускіх традыцыях пачынаем тут дзяліцца, пачкавацца, ствараць дзве партыі з 3 беларусаў і гэтак далей. Не? Не, ну, ёсць, конечно, я не буду адмаўляць, гэты падзел прысутнічае, але, ну, тут зноў-такі, это, да, вот это все наше аб'яднанне, гэтак далей, беларусы паказалі адно, што як толькі з'яўляецца дакладная пэўная мэта, вось, мы можам аб'ядноўвацца, але ненадоўга. Вось, гэта наша наша ўсё. Гэта акцыі падтрымкі там і палітвязняў, салідарнасці там і гэтак далей, то бок калі вось дакладна все зразумела,
то бок ёсць такая нейкая мэта, мы злучаемся, аб'ядноўваемся. Той працэс, які мы зараз раз'яднання праходзіць там, напрыклад, у беларусаў замежжа, гэта натуральна. Вось. Гэта так сабе людзі функцыянуюць. Гэта не толькі уласціва там беларусы вось такія не могуць дамаўляцца. Я б сказала, што вот мы якраз такі насуперак усяму ўсё ж такі маем магчымасць, здольнасць дамаўляцца, і ў некаторых момантах гэта праяўляецца. Падзел з беларусамі, які знаходзяцца ў Беларусі, конечно, зараз з'явіўся. Ён у першую чаргу ўсё ж такі геаграфічны і палітычны. Потому што ўсё менш і менш магчымасцяў камунікацыі, да? То бок гэта, конечно, уплыў вельмі моцнай рэпрэсій, просто што ты сапраўды з некаторымі людзьмі просто не маеш магчымасці камунікацыі. Вось. Гэта, конечно, надзвычай балюча, я думаю, што для кожнага беларуса і там, і тут. Вось. Ці насамрэч адбыўся гэты падзел вот у свядомасці, у сэнсе не то, як мы праяўляемся, да, як мы насамрэч адчуваем. Мне здаецца, што ўсё ж такі нет. У сэнсе я ніяк не магу себе вот уявіць, што я вельмі моцна і там уже зусім нейкая этот гэп, нейкі правал паміж мной і там, я не ведаю, маёй нейкай там сяброўкай ці сябрам, які жыве ў Беларусі. Да, палітычны кантэкст у нас там розны, гэтак далей, але так, мы маем, нарадзіліся ў адной краіне. Поэтому мне здаецца, што калі зменіцца сітуацыя і падзел гэты суадносна таксама, может быть, не цалкам знікне, вось, але то, што мы здолеем знайсці адну мову, конечно, хацелася верыць, што это все адбудзецца, скажем так, на працягу адной генерацыі, вось, але ж, слухайце, з іншага боку, окей, я зноў вярнуся да каранёў, тое ж самае, напрыклад, Вітаўт Кіпель, да, Янка Запруднік. Яны маладымі хлопцамі выехалі там 44-й год з Менску. Адзін з Менску, другі з Міра. Здавалася б. І вот усё сваё жыццё, свядомае, дарослае, гэтак далей, выраслі на захадзе. Вось. Але калі яны потым вярнуліся ў 91-й год, да, яны, можа, там крышку выглядалі па-іншаму, там, не ведаю, умоўна, вопратка была крышку большай якасці. Але ж яны таксама, яны паехалі ў гэтую Беларусь, вось, былі, безумоўна, вельмі шчаслівыя ад гэтага, прынеслі вялікую карысць. Можете сябе уявіць, то бок это гэп быў колькі, амаль в 50 гадоў. Мы пакуль гэтага не маем, у нас пакуль 6. Поэтому мне здаецца, што гэта ўсё травма ёсць. Ёсць вот эти вот, што вы нас не разумееце, як у нас там. Конечно, мы не разумеем. Мы не можам зразумець беларусаў, які жывуць у Беларусі, потому што мы там не жывем. Тое самае беларусы, якія жывуць у Беларусі, цяжка зразумець беларусаў, якія жывуць тут, потому што праблема зараз іншыя, гэтак далей. Вось. Але з іншага боку, гэта досвед, то бок беларусы замежжа зараз, з'яўляюцца голасам беларусам, які не могуць гаварыць, бо там адрэзаная мова. Мы можам. Вось. Гэта ж спалучэнне. Вось. І я ўжо не кажу, што беларусы замежжа атрымоўваюць зараз унікальны досвед пражывання ў іншых краінах. Гэта значыць, яны будуць ведаць, як функцыянуюць гэтыя краіны. Што лепшага, што горшага, гэта тое, што мы зможам туды пранесці. Вось. Да, у Беларусі самой яны таксама робяць вельмі добрую справу. Яны захоўваюць у такіх самых складаных умовах, вучацца шукаць варыянты, як захоўваць Беларусь, беларускасць. Вось, гэта ж ёсць, мы пра гэта ведаем, яно адбываецца, не гледзячы, вось, на сапраўдны таталітарны, вельмі моцны, рэпрэсіўны апарат, гэта, але гэта значыць, якая ўнутраная моц у гэтых беларусаў, якія не гледзячы ні на што, такім чынам рызыкуюць сваёй свабодай у дадзеным выпадку, а залежнасці ад здароўя нават і жыццём. Поэтому мы прыкачваем тыя скілы, якія, напрыклад, да гэтых падзей у нас, мы іх не пракачвалі, яны просто не былі запатрабаваны. Поэтому запашваем досвед, і я думаю, што ён злучыцца і дасі вельмі добры вынік. Але сапраўды ты верыш у тое, што гэтыя скілы, якія мы тут назапашваем, яны будуць запатрабаваныя? Я не ведаю, мы паглядзім. Запатрабаваны... Я да таго, што ці верыш ты ў тое, што ў нас атрымаецца вярнуць сабе сваю Беларусь? Я не ведаю гэтага, потому што нават невядома, ці будзе такая краіна Беларусь, да? То бок, ці будзе яна вот у тым вымярэнні. Вось. То, што скілы будуць як бы запатрабаваны
навучаныя або там Беларусію або светам або гэтым далей, ну потому что досвед ён заўжды запатрабаваны. Магчыма, все зменіцца так, як мы сабе нават просто не уяўляем, і гэта зусім не кажа про тое, што гэта будзе дрэнна. Магчыма, будзе нейкая зусім іншая форма суіснавання, дзяржаўнага суіснавання, якую мы просто цяпер не ведаем, потому что мы яшчэ не дашлі до гэтага. Можа быть так, то бок мы ўвесь час я ведаю адно, што тое, як было, просто не будзе. Гэта просто трэба забыць. Так не будзе. Ні ў нас, ні ва Ўкраіне, ні ў той же Расіі, то бок у нашым рэгіёне, але думаю, што зараз паказвае практыка і свет змяняецца вельмі моцна. Гэта ж гэта тое, што адбываецца ў Беларусі, гэта частка сусветнага працэсу. Поэтому, можа быть, не варта, такое вось уражанне вельмі часта, што мы ўсё ж таки хочам ускочыць назад. Нет, гэта ўжо просто немагчыма. То бок немагчыма ўскочыць гэтую Беларусь до 2020 года. Нет, не мае яе, трэба гэта прызнаць. Вярнуцца ў 19 год зразумела, што шмат хто хоча, но наўрад. Што шмат хто хоча і ў 20 год вярнуцца на маршы і пабачыць гэта все. Няўжо не хочуць. Конечно, ніхто не хоча вярнуцца, што адбывалася пасля, але цяжкі складаны досвед, ён дае вельмі мудрасць. Калі ты перасэнсоўваеш гэтак далей, ты разумееш, наколькі гэта карысны досвед. Ты становішся мудрэй і мацней. Так адбываецца ў жыцці кожнага чалавека. Які пражывае вельмі моцныя драматычныя досведы, ён выходзіць зусім іншым чалавекам. Ён разумее, наколькі варта шчасце, наколькі варта кожны момант існавання і наколькі варта быць удзячным. І гэта мы зараз адбываемся. Паглядзіце, як мы па-іншаму ўвогуле думаць пачалі. Мы перасталі думаць, што нам хтосьці там, недзе там абавязкова штосьці дасі. Может быть, не до конца, але ідзем до гэтага. То бок, вытравліваем сабе гэтага чырвонага чалавека, які ўвесь час спадзяецца на то, што там дзяржава яму нешта дасі з аднаго боку і наракае над калена не дае. То бок, няма ніякай адказнасці, няма свайго дзеяння. А зараз, мы просто вымушаны, кожны эмігрант вымушаны будаваць сваё жыццё з самого пачатку. Але паглядзіце, як хутка адбываецца гэты працэс, як хутка беларусы арыентуюцца, адаптуюцца і дасягаюць уже пэўных вынікаў і дапамагаюць іншым. Спадзяюся, што эта канцэпцыя беларус таксама нікуды, я не думаю, што она кудысьці згубіцца, але яна будзе больш распаўсюджвацца. Я не ведаю, як вы, мне, напрыклад, калі я там з кімсьці знаёмлюся, мне важна ведаць, ці гэты чалавек беларус ці не. Гэта не азначае, што чалавек там іншай нацыянальнасці, он нечым горшы. Але калі я ведаю, што гэта беларус, конечно, я да яго адчуваю сябе бліжэй. Так я сябе адчуваю. Мне здаецца, гэта нармальна, і гэта і будуе всякие там чайнатауны і все такое. Але, можа быць, нам не трэба чайнатауны, каб беларусамі заставацца. Але мне тады цікава твоё бачанне з улікам таго, што мы разумеем, што свет мяняецца, наша там бачанне звыклых канструкцый ці канструкцыі там, скажем, мінулых гадоў ужо не так працуюць. Якой табе бачыцца Беларусь? Мы пабудуем нешта новае, там Беларусь па-за межамі Беларусі, якая будзе потым можа ўключаць у сябе і Беларусь матэрыковую, ці гэта як это? Мне, напэўна, я хутчэй за ўсё не іду туды, растлумачу чаму, потому что я веру, што наш мозг, скажем так, ён функцыянуе на папярэднім досведзе, то бок ён можа бачыць то бок тое, што было дагэтуль. А я, скажем, просто вельмі моцна адчуваю, што гэты новы свет, які зараз пачынае крышачку праяўляцца, то бок ён настолькі іншы, настолькі больш светлы, там напоўнены любоўю, дабрынёй, самапавагай і гэтак далей, што мы просто яшчэ не жылі ў такім свеце. І Беларусь я таксама бачу зноў-такі, она можа быць фізічна, і она можа быць расцярушаная на ўвесь свет, то бок межы могуць просто... давай не забываць, што адзін з варыяцый існавання будучыні безліч, то бок без канца. Не лімітавана. І адзін з іх гэта адкрыццё межаў.
То бок калі краіны открываюцца і это зусім іншы спосаб існавання. Вось. І Беларусь не будзе выключэннем, напрыклад, калі мы ідзем по гэтаму трэку. І яшчэ, то бок я бачу Беларусь і наш увесь рэгіён, калі гэта настане, я не буду і казаць таксама, то бок просто зусім іншы спосаб суіснавання і ўзаемадзення, але гэта вельмі светлае, вельмі нешта добрае, дзе людзі любяць адзін аднаго і хочуць ствараць разам. І ствараць не дзеля нейкай там супер ідэі, я не ведаю, пабудовы камунізма і так далей, просто потому што ім хочацца, потому што ім гэта цікава, і я хочу ствараць з гэтым чалавекам нешта такое, і ён далучаецца, мы ствараем, ідзем далей, але ад гэтага стварэння ўсім становіцца лепш. Я разумею, што гэта гучыць супер аптымістычна, але слухайце, нікому не забаронена марыць, і я таксама лічу, што то, як ты адчуваеш, глядзіш у будучыню, гэта фармуе у пэўнай ступені будучыню. І я хочу укладацца свае мары, сваю энергію вось у такую Беларусь, светлую, адкрытую, свабодную, дэмакратычную, калі ўвогуле дэмакратычныя каштоўнасці у нас яшчэ будуць. Бо такі ёсць варыянт, што як бы іх можа не быць, мы на запасе нешта іншае, альбо прыдумаем. Мы ж пастаянна кажам, што як бы дэмакратыя не совершенна, але пакуль нічога лепшага чалавецтва не прыдумаў. Так мы яшчэ прыдумаем. Як бы я веру ў гэта. І зараз, як бы тэхналогіі у тым ліку нас пад гэта падштурхоўваюць. Вы ж глядзіце, як бы мы ідзем да таго, што людзі вызваляюць свабодны час. Вось. Што такое? Я чалавек, які мае свабодны час. Я шчаслівы чалавек, які можа выбіраць, чым займацца ў сваім жыцці. І не год, і не 2. То бок я цяпер ужо разумею, як гэта працуе. А займацца тым, куды цягне цябе душа. Гэта зусім іншае стварэнне, гэта зусім іншая энергія нават ад таго, што ты ствараеш. І мы ідзем у гэтым кірунку. Гэта можа чалавек дазволіць, калі ён не задумваецца, як яму зарабіць грошы на здым кватэры і гэтак далей. Я разумею, што зараз паслухаюць мяне эмігранты, скажуць: Боже мой, Надзя, у якім свеце ты жывеш? Да, я жыву ў гэтым свеце. Я вам пра яго распавядаю, бо ён ёсць, ён магчымы таксама. Туды і зараз з дапамогай тэхналогій мы, скажем так, пакрышку пачынаем набліжацца туды, потому что функцыянал, які зараз уже можа выконваць з дапамогай AI, ШШ, як бы ён зашкалівае, як бы ён взрывае свядомасць, але гэта толькі пачатак. І зараз я гэта уже бачу, гэтыя праявы. Я прыходжу ў аэрапорт Сан-Хосе. Вось літаральна пару тыдняў таму, калі летела з Каліфорніі ўжо сюды. Вось. Все, там стаіць робот-асістэнт Хосе. Вось. Ён антрапаморфны, падобны, як бы рухаюцца рукі, галава, размаўляе на 10 мовах з табой і цалкам выконвае функцыю людзей, асістэнтаў, якія стаялі ў аэрапорце і казалі, што-то незразумела з рэйсамі, яшчэ нейкая інфармацыя, але ён такой вельмі прыветлівай, нейкай дружелюбнай форме з табой размаўляе, распавядае, класна. Чым гэта дрэнна? Не, это ўсё выдатна. Я слухаю цябе, у мяне перад вачыма касмічныя караблі пад чырвона-белым сцягам, якія бараздзят, ствараюць калоніі беларускія на далёкіх планетах. А з Беларусю, з рэжымам, з Лукашэнкам што рабіць будзем? Слухайце, мы зараз і робім гэта. Я адчуваю, што мы проста ствараем гэту іншую Беларусь, альтэрнатыўную. Зараз, нават з табой тут мы размаўляеш. Дзе мы сидзім? Мы ж не сидзім у Менску, правда? Мы сидзім у Варшаве. Вось, размаўляем пра гэта, паглядзі, колькі там людзей. Я выходжу з вашого будынку, тут кавярня беларуская, тут рэстарацыя, там ідзе стендап, а ў гэтым, то бок, вось яно стварэнне. То бок, мы зараз самі сабе даказваем, што не патрэбна быць геаграфічна прывязвацца да Беларусі. А як падкідвае рэжым ад усяго гэтага? Окей, калі мы сумнеемся, што гэта не працуе, у нас ёсць вельмі добрая праверачка. Падкідвае рэжым ад беларусаў, канферэнцыі беларусак свету. Падкідвае. Вось. Падкідвае рэжым ад біеннале этих всех гэтых. Конечно, мы же бачым, як яны рэагуюць. Потому што яны таксама адчуваюць, што ствараецца альтэрнатыўная Беларусь. В сэнсе ствараецца. Яна ўжо ёсць. Мы ўжо просто развіваем. Вось. І гэта просто ў нейкі час злушыцца. Хутчэй за. Або, я не магу
просто я не хочу вот быць папулістам, там так адбудзецца ці так, я не ведаю як. Вось. Ну, але мы бачым, што змаганне вось такое вот просто у лоб, ну не дае плёну. Ну мы паспрабавалі. Ну не дало гэта плёну. Вось. А вот такі мяккія гэтыя soft skills, калі ты любіш сваё, развіваеш, займаешься сваёй справай, але беларускай справай, ну як бы яно дае вынік. Ну гэта уже прызнае свет. Ну а калі верыць Вікіпедыі, то нацыянальная ідэя гэта нейкае такое вось бачанне, нейкая ідэя, якая вядзе народ, нацыю да нейкай светлай будучыні. Ты вот зараз апісвала гэтую нашу, тваё бачанне гэтай вось беларускай светлай будучыні. Так. Цяпер давай да гэтай светлай будучыні, з якой нацыянальнай ідэі мы ідзем? Думаю, што зафіксую я на сённяшні дзень все ж таки вот на 2026 год, потому что гэта то, што бачу, адчуваю, што цікаўцеся сваім, будьце самі сабе цікавымі, і вы будзеце цікавымі іншым. Вось, гэта тое, што я просто бачу, адчуваю. Гэта ёсць у жыцці кожнага чалавека, калі чалавек мае сваю моцную такую самакаштоўнасць, вось, ён становіцца каштоўным іншым. Поэтому цікаўцеся сваёй беларускасцю, вось, і тады вы станеце цікавымі іншымі. Праз беларускасць да шырокага сусвету. Ну вось штосьці такое. Что-то такое. Дзякуй вялікі. Выдатная нацыянальная ідэя, ці працяг той нацыянальнай ідэі, ці пашырэнне, якую Надзея нам выказывала у 2020 годзе, мы вось атрымалі і сёння праз 6 гадоў ад той нашай першай размовы. Дзякуй вялікі. Надзея Нортон, першая прэзідэнтка асацыяцыі беларусаў у ЗША. Ну і сёння экспертка па беларускай дыаспары. І я сказаў, што лепшая прадстаўніца беларусаў, беларускай культуры у ЗША імпрэсарыо наша, якая прасоўвае беларускую культуру, беларускіх творцаў туды на далёкае замежжа, ці дакладней проста скантактоўвае беларусаў з беларусамі праз культуру і не толькі. Дзякуй вялікі, Надзея. Дзякуй усім яшчэ раз. Да сустрэчы. Жыве Беларусь, цікаўцеся сваім і будзеце цікавыя іншым.